Добры дзень, шаноўныя сябры, які абяцала, сёння прадоўжым чытанне казак цудоўнага зборніка «Зорныя арэлі», аўтарам якога з'яўляецца беларуская пісьменніца Лёля Богданович. Першая наша казачка будзе называцца «Казка пра вешанку і парасоніка». Вешанка – гэта грыб, а парасонік – гэта таксама грыб, зонцік, па-руску кажучы. Вечар добры, мае маленькія. Спадзяюся, што і дзень ваш таксама быў добры. А як жа інакш, калі з самага ранку пестуе ласкавае сонейка. На блакітным, нібы васілёчкі небе, ні воблачка. Дрэвы такія прыгожыя, немагчыма адвесці вачэй. Шамаціць пад нагамі каляровы дыван з апалага лісця. Кружацца ў паветры карункавыя павуцінкі. Напэўна, гэта другое бабіна лета. І няхай яно доўжыцца яшчэ шмат дзён. Але сядайце бліжэй, ды слухайце маю казачку. Сёння я раскажу вам пра вешанку і парасоніка. А ці ведалі вы, што ёсць такія грыбы? Вешанкі растуць сямейкамі на дрэвах. Гэта адзіны ў Беларусі грыб, які можна назваць драпежнікам. Ён паядае грыбных чарвячкоў і таму ніколі не бывае чарвівым. Адзін з самых каштоўных і дыетычных грыбоў. Харчовая каштоўнасць яго нават пераўзыходзіць баравіка. Ну дык вось, у адной такой паважанай шматдзетнай сям'і нарадзілася маленькая прыгажунька вешанка. З першых дзён пеставала матуля дачушку, а калі тая трошкі падрасла, звязала ёй модную асіметрычную шапачку. Ніхто не заставаўся абыякавым, гледзячы на гэта дзіўнае дзіця. Час ішоў, і калі аднойчы татка расказаў малым пра радавод сямейны, вешанцы вельмі захацелася знайсці сваіх каралеўскіх сваякоў. «Ты што, золатка?» – спалохалася маці. «Куды сабралася? Ды мы нават пра гэта нават ніколі і не думалі», – запрачытала яна. «Ну і сядзіце сабе на гэтым ламаччы з парахнелых парэштках», – фыркнула ў адказ вешанка. «А я хачу лепшага жыцця. Пайду да сваіх каралеўскіх родзічаў». І колькі не плакала маці, не ўгаворвала, не паслухалася яе ганарліўка. Сабрала тады матулька сёе-тое ў хустачку, пацалавала дачушку і падалася вешанка ў свет. А на двары ўжо быў кастрычнік. Спачатку ён пеставаў і грэў. Потым прыляцеў аднекуль шалёны вецер, пазрываў з дрэў шмат лісця. Усё часцей па начах балюча шчыпаўся мароз. З халодных шэрых хмар сыпаліся калючыя кроплі дажджу. «Што рабіць? Куды схавацца?» – зусім разгубілася вешанка. «Ой, ты раскашлялася зусім. Бяжы да мяне!» – паклікаў яе хтосьці. Звярнула яна ў той бок, адкуль далятаў голас, і ўбачыла высачэзны грыб парасон на танюткай ножцы. «Ты мяне клікаў? Мокрая ўся, кашляеш. Куды сабралася ў такую непагадзь? Хуценька залазь пад мой парасонік». Расказала яму вешанка пра тое, што надакучыла ёй жыць на тым ламаччы. Уважліва выслухаў яе парасонік, пакруціў галавою. «Паслухай мяне, любая, няма месца мілейшага за тое, дзе нарадзіўся і вырас. Вяртайся да сваіх родных, папрасі ў іх прабачэння». Як толькі скончыўся дождж, завязала вешанка на шыю парасоніку сваю хустачку, ды і пайшла дадому. Вось такая добрая казка пра тое, што, як кажуць, дзе нарадзіўся, там і згадзіўся. Яшчэ адну казачку хачу вам пачытаць. Яна называецца «Сёння зробіш, заўтра знойдзеш». Гэта казачка як бы складзена па матывах такой вось пагаворкі. «Сёння зробіш, заўтра знойдзеш». Што я вам сёння раскажу, дзетачкі? Сядайце ямчэй, ды слухайце уважліва. Пасярод поля,
Побач з 3 клёнамі стаяла стройная прыгажунька бярозка. Ад ранняе вясны да позняй восені звінелі яе завушнічкі. Прыляталі наведаць птушачкі. На ўсе лады заліваўся салавейка. Свістаў закаханы шпачок, чырыкаў верабейка, ціўкала сінічка. Стракатала свае плёткі сарока белабока, і нават старая варона калі-нікалі садзілася адпачыць на яе галінкі. А бярозка была вельмі радая ўсім. Захінала ад пякучага сонейка і ад злоснага ветру, хавала ад калючых кропель халоднага ліўня. «Дарэмна стараешся», – бурчала шэрая хмара, «усё роўна ўсіх не абагрэеш і падзякі не дачакаешся». «Няхай сабе і так», – спакойна адказвала бярозка, «але ж каму-небудзь дапамагу, і то добра. І не патрэбна мне падзяка ніякая, проста люблю рабіць прыемнае». «Бач, якая добренькая знайшлася», – яхіднічала хмара, «вылузваешся во ад гультайства». Але бярозка, не звяртаючы на гэту злюку ніякай увагі, па-ранейшаму працягвала рабіць добрыя справы. Аднойчы прыбег да яе зайчык. «Схавай мяне, калі ласка!» – калуцячыся і заякаючыся ад страху, прамармытаў даўгавухі, «ад лісы ўцякаю». Апусціла бярозка долу ніжнія галінкі, падхапіла маленькага і захінула сваімі лісточкамі. А лісіца тут як тут. «Слухай, зялёная, ты зайчыка не бачыла?» «Не, не было такога, Патрыкеўна», – упэўнена адказала бярозка. «Ой, відаць, не сюды пабег», – паімчала ў другі бок рыжая свавольніца. Неаднойчы залячыла бярозка сокам сваіх пупышак параненую ножку вожачка, спінку мурашкі, крыльца матылька. Давала лісцікі для паласкання шэрсткі вавёрачцы, барсучку. Але так здарылася, што праз нейкі час захварэла сама. «Ох, відаць, не ачуняю», – цяжка ўздыхнула бярозка. «Ужо і галінкі мае пачалі засыхаць». «Яшчэ што?» – скасіў вочкі зайчык. «Нават і не думай такога. Прастудзілася, напэўна. Зараз бегаю да барсучка, вазьму ў яго тлушчу, натру цябе на ноч». «А я кіслаты прынясу сваёй, разбаўленай», – праляпятала мурашка. «Вельмі добрае націранне для ног». Як сказалі сябры, так і зрабілі. Нацерлі гаротніцу. Суседзі клёны прытуліліся да яе, моцна абхапілі і захінулі хворую. І на наступны дзень была наша бярозка як новенькая. «Вось бачыш», – усміхнулася яна злоснай хмарцы, «зусім не па тваім выйшла. Запомні, даражэнькая, мудрую прымаўку. Сёння зробіш, заўтра знойдзеш. І вы, дзетачкі мае, не лянуйцеся рабіць добрыя справы. А зараз дабранач вам». Я таксама кажу вам дабранач і да наступнай сустрэчы.